Вітаю, шаноўнае гаспадарства. З вами зноў падкаст футбол паўсюль. З вами, як заўсёды, я Мікіта, з вами зноў Артём і з вами зноў Паўлюк. Вітаю сябры. Вітаю. У нас закончыліся групы, таму сёння мы вельмі хуценька пастараемся паразмаўляць пра вынікі апошніх матчаў, бо яны, можна сказаць, і хуценька згуляліся хутчэй, чым за тыдзень. Ну і трошкі паразмаўляць пра плэй-офф, як гэта ўсё выглядае і будзе выглядаць. Можа, у кагосьці ўжо з'явяцца свае фаварыты, або яны там змяніліся. Ну і што? І пачнем, як заўсёды, з групы А. У нас у нядзелю гулялі Шатландыя, Вугоршчына і Швайцарыя, Нямецчына. Я вельмі хуценька скажу, што я пра гэта думаю. Што Швайцарыя... Я не чакаў, нават не ад Швайцарыі, а не чакаў, што ў немцаў не атрымаецца забіць аж да апошніх хвілінаў. Ну, а Вугоршчына, Шатландыя, шчыра кажучы, хочацца сказаць, што Вугоршчына заслугоўвала, Шатландыя памылілася ў канцы, хаця яны не павінныя былі, ім трэба было страляць гол, таму яны і памыліліся. Якія вашыя думкі пра гэтыя матчы? Ну, Германія і Швейцарія вельмі цікавы матч, як для мяне, як на маю думку. Даволі нечакана. Я думаў, Германія без праблем справіцца, нават калі б яны выставілі там другі склад, але яны выйшлі ўсё тым жа складам, за што і паплаціліся, дарэчы, згубілі свайго галоўнага абаронцу цэнтральнага, які прапускае матч. Ну, там ёсць чым замяніць. Але ж у гэтым матчы варта адзначыць Швейцарыю, як яны добра гулялі, амаль што цалкам кантралявалі гульню, нічога асабістага не далі стварыць немцам. І вось гэты гол Фулькруга, гэта такое, як бы футбол, не ведаю, ці слушна тут называць гэта там другаякасным, проста навес, там цэнтральная абаронца класічна забівае, як бы, але ў канцы ўжо што рабіць. Таму Швейцарія вельмі крута сябе показала, да, як бы нечакана для мяне. Яны як бы добра гулялі, але я не думаў, што яны так смогуць немцам сябе супрацьпаставіць. Таму іхні вось праход у плэй-офф гэта вельмі добра, асабліва ўлічваючы апошнюю гульню з немцамі, італьянцам будзе дакладна непроста. А я наконт жоўтай карткі Тага хацеў сказаць, што мне здаецца, калі прапускаць матч, то гэта трэба прапускаць наступны супраць Даніі. Бо калі б ён атрымаў жоўтую ў наступным матчы, то гэта ўжо было б горш. Магчыма, але не ведаю, такія разлікі. Можа быць. Так, але ў кожным выпадку ўсяго не прадугледзіш, і зразумела, што па выніку і па напаўненні гэты матч быў найгоршы для немцаў на гэтым турніры пакуль што. Можа быць, і застанецца найгоршым, бо далей трэба паказваць іншую гульню, трэба ўжо непасрэдна вынік, ужо некай нічыёй, зразумела, не можа быць, і гэта не задаволіць каманду Нагельсмана. Швейцарцы неяк не пераканалі, у тым сэнсе, што не пераканалі, што гэтая каманда там здольная на ўсё на свеце, але тым не менш яны могуць быць незадаволенымі, што ўпусцілі перамогу. А па гульні Шатландыя, Вугоршчына, я скажу так, што шатландцы зноў паказалі сваю цвярдалобасць, каманда, якая мае неімаверную колькасць энергіі, але зноў жа гэта энергія застаецца без вектару, яны не ведаюць, як куды яе прымяніць, і у выніку іх памылак гульня проста скацілася у сустрэчу якога-небудзь там 1/16 фіналу Кубку Шатландыі, штату там Монтроуз, Абердин, калі проста абедзве каманды таўкуюцца на поле. Я люблю такі футбол, але гэта не з'яўляецца відовішчам, і вынік зусім не прадказальны, бо насамрэч вельмі шмат чаго не атрымлівалася, і чым далей, чым бліжэй да заканчэння, тым больш у шатландцаў не атрымлівалася. Таму проста вугорцам ледзь не ўручылі гэтую перамогу, ім далі стрэліць у слупок незадоўга да канца, а потым ужо ў выніку яны свой пераможны загналі гол.
Напэўна, все-таки яны заслужылі просто хаця б простое, што так нельга памыляцца, столькі нельга памыляцца, колькі гэта рабілі шатландцы. Пры тым, што формула розыгрышу давала ім практычна да самага канца магчымасць прабіцца у наступны этап. У выніку все-таки гэтага не атрымалася, і варта сказаць, што Угоршчына сама не прайшла, але тут, напэўна, па сукупнасці тых памылак яна павінна была скарыстацца, бо так памыляцца на еўра, як памыляліся шатландцы, просто немагчыма і нельга, не дапушчалі. Ну, і Ну, я ш- думаю, што можна сказаць, што і Шатландыя, і Вугоршчына, ну, гэта не каманды, которые заслужылі гуляць у наступным этапе, бо, ну, Шатландыя гэта проста каманда, которая амаль увесь турнір правяла ў абароне. А, ну, Вугоршчына, ну, вось штосьці ў іх не атрымалася пасля кваліфікацыі перанесці гэта ўсё на турнір. Ну, і проста па розніцы галоў у них пасля 3 матчаў -3, і з такім вынікам, я думаю, ніхто ніколі, ну, добра, не буду казаць ніхто ніколі, але ўсё ж такі, ну, вельмі цяжка выхадзіць у плэй-офф. Ну так, цалкам згодны. Вельмі кепскі футбол паказалі што венгры, што шатландцы. Таму цалкам заслужана адпраўляюцца за борт турніра. Ну і цікавая рэакцыя шотландцаў, самакрытычная, такая крыху мазахісцкая пасля гэтай паразы. Кожны раз, абсалютна кожны раз, калі Шотландыя выходзіла на топ-турнір, яна не праходзіла груповы этап, і тут, калі яны былі фактычна ў адным голе ад такой магчымасці патэнцыйнай, яны все адно гэтага не здолелі зрабіць і прапусцілі нават, і проста шотландцы кажуць, што ну гэта клясыка, гэта наша жыццё шотландскае заўсёды. Я тут нават пасля матчу адразу думаў, што тут не варта казаць, што ну, гэта там нейкая вельмі сур'ёзная памылка, бо яны павінныя былі самі страляць, каб гуляць далей. Тут нічыя гэта дрэнны вынік для абедзвюх камандаў, таму хтосьці павінен забіць. Ну вось у гэтым матчы гэта была Вугоршчына. Все было ў іхных руках, але яны, ну, так немагчыма марнаваць просто. У них нават у канцы так былі вельмі добрыя моманты, так. Так, ім удалося пазбегнуць з вугорцамі такіх памылак, як са швайцарцамі яны рабілі пры перадачах назад, калі крайнія абаронцы памыляліся. Але сутнасць засталася тая самая. Яны нават не заўсёды ў верхавой барацьбе вялі рэй, і ну, карацей кажучы, гэта недапушчальная колькасць памылак і недакладнасцяў у іх гульні. Так, згодны. А мы ідзем далей. Наступныя матчы у нас Альбанія, Гішпанія і Харватія, Італія. І тут зноў, ну, можа, Альбанія, Гішпанія не вельмі цікавы матч быў, але Харватія і Італія, ну, я ўжо бачыў харватаў у плэй-офф, прызнаюся. Я думаю, што як і бальшыня. Але вось трэба таксама варта заўважыць, што было досыць шмат галоў на апошніх хвілінах у трэцім туры. Гішпанія, шчыра кажучы, проста адпачывала, хаця Альбанія таксама штосьці там старалася паказаць. І мне здаецца, што для альбанцаў ўсё ж такі гэта быў не дрэнны турнір. А харваты, ну вось зноў жа памылка на апошніх хвілінах, проста калі гледзіш на гэты момант, яны проста ўсе разышліся, і калі ласка, страляйце. Ну так, для албанцаў, безумоўна, гэта добры турнір, і мы ўжо неаднойчы казалі, што яны ўвайшлі ў гісторыю там самым хуткім голам, і ў кожным матчы як бы барацьбу вялі да апошняга, зарабілі пункт, як бы, і зноў жа, калі параўноўваць вось матч Харватія-Італія, на апошніх хвілінах там з харватам забілі. Ну, то бок для Албаніі ўсё добра. Гішпанія ўвогуле пасля групавога этапа робіцца, напэўна, калі не галоўным фаварытам, то там раўняецца з Францыяй і Англіяй, якія па-ранейшаму чамусьці лічацца фаварытамі, там дзе не паглядзіш.
Ну, іспанцы уже добра падрыхтаваліся да плэй-офф, далі адпачыць каму трэба, далі згуляць тым, каму гэта было трэба, бо ў плэй-офф мы ведаем, што могуць быць і дадатковы час, і спатрэбіцца свежыя гульцы. Таму Гішпанія падыходзіць да плэй-офф лепш падрыхтаванай камандай, я лічу, з лепшым настроем. 9 пунктаў з 9 магчымых. Адзіная каманда, здаецца, такая. Так. Ні аднаго гола не прапусцілі. Таму я Гішпанію падымаю, ну, вось у сваіх так катэгорыях, то яна зараз адзін з галоўных фаварытаў. Харватыя, Італія, сам матч, конечно, атрымаўся вогненны. Харваты ў другой палове, да і ў першай добра гулялі, але такіх момантаў відавочных не было. А ў другой палове увогуле пачалась там некая драма. Модрыч не забівае пенальці, літаральна праз 2 хвіліны Модрыч все ж такі выпраўляецца і забівае гэты патрэбны харватам гол, які іх выводзіць. Італія ўсю гульню амаль што нічога не паказвае. У канцоўцы Дзакані забівае такі прыгожы гол, такі патрэбны. Проста эмоцыі. Мне спадабалася, як усе пападалі на газоны італьянцы і харваты, бо гэты матч выцягнуў. Усе ўсё зразумелі. Да, это было. Ну, вось за гэта вельмі падабаецца футбол, за такія моманты. Шкада харватаў, безумоўна, што за 2 тура апошніх яны былі, ну, па факту маглі мець 6 пунктаў, а атрымалі толькі 2. Тут цікавы парадокс такі, які часта суправаджае топ-турніры, калі адна каманда добра запамінаецца ў групе, і гэта не толькі з групы B, такая справа сёлета, у іншых таксама ёсць пара камандаў, але той момант, калі Альбанія запомнілася і ў асноўным спадабалася, атрымала добрую прэсу, так бы мовіць, але все адно ж у вымярэнні пунктаў заняла апошняе месца ў групе, а харваты і асабліва італійцы, якія атрымалі огромністыя порцыі, цэлай міскі крытыкі, памыяў нават, я бы сказаў, за сваю гульню, асабліва Італія. Яны ў выніку праходзяць, кваліфікуюцца італійцы у 1/8, працягваюць барацьбу, і харваты, якія двойчы ўпусцілі перамогі і атрымалі крытыку за стары склад, за кепскую форму некаторых гульцоў, яны да апошняга змагаліся за гэты выхад і былі блізкія да таго, каб выйсці. Карацей кажучы, гэта цікавы і драматычны вельмі матч аказаўся. Донарума зноў паказаў сябе як чалавек, які просто майстар адбіваць 11-метровыя, рэдкі брамнік у сучасным ножным шпурляку здольны на такое. Ён у серыі А гэта дэманстраваў, ён дэманстраваў гэта ў лізе 1 у французскай, у лізе чэмпіёнаў шматкроць, і зараз ён паказвае гэта ў зборнай, працягвае паказваць. Так, і таму яго ж, здаецца, увогуле там пад 50% мусіць адбітых пенальці. Так, вельмі вялікі адсотак, і гэта сапраўдны майстар. Ёсць брамнікі, якія бліскуча дзейнічаюць у гульнявы час, але на карных яны практычна не ўмеюць ратаваць, а Донарума, ён у гэтым паказніку вельмі роўны. Калі яму было 16, ён дэбютаваў за Мілян, ён ужо тады пачаў адбіваць 11-метровыя, і зараз нічога не змяняецца, ён трымае форму. Это просто, конечно, феномен у гэтым пляне. Так адбіваць 11-метровыя практычна ніхто не ўмее у сучаснасці. Ну, але чыста так па гульні, то Італія, конечно, практычна нічога не стварыла, і тыпова, вось як заўсёды, ледзь-ледзь прайшла з групы ў апошні момант. Гол мне вельмі нагадаў, потым я парадаваўся, што, відаць, все-таки не памыляюся, бо некаторыя журналісты з Італіі таксама параўноўвалі гэты гол Дзакані з тым, што загнаў Дель П'ера ў паўфінале. Вось я раней параўноўваў гэтую каманду з камандай Ліппі. Так, і зараз вось яшчэ адна аналогія прыйшла, што нават гол яны загналі такі самы, як Дель П'ера тады ў паўфінале. Той, безумоўна, гол быў зусім на вагу ўжо золата, срэбра, як мінімум. Тут просто на вагу яшчэ 1/8, але тым не менш. Ну, харваты зноў жа наступілі на тое самае, на што наступалі раней, тое, што просто каманда няроўна праводзіла адрэзкі часу, просто не хапіла сілаў, ужо не хапіла сілаў стрымаць Італію, як не хапіла сілу стрымаць Альбанію ў другім туры. Калі б крыху энергіі хапала яшчэ хвілін на 5-10, то ўсё бы атрымалася. Але зноў нейкі заняпад, крыху пакідаюць сілы, і харваты прапускаюць такі важны, такі драматычны гол у самым канцы. Ну, вось я хацеў яшчэ сказаць наконт таго, што і таго, што гішпанцы не прапусцілі пакуль што галоў.
і ці яны насамрэч фаварыты. Ну, вядома, на маю думку, канешне, яны добрая каманда, але вось пасля гэтых 3 матчаў мне здаецца, што ў іх проста была вельмі слабая група. Проста не на іх узроўні зусім. І гэта Не, у Харватыя, іх там Італія у атацы мала што паказвае. Супраць Харватыі амаль нічога не паказала, супраць Гішпаніі мы ўжо размаўлялі, што зусім нічога. Альбанія, ну, вядома, зусім не на ўзроўні Гішпаніі. І толькі вось харваты стваралі моманты, але проста ў іх не атрымалася нічога стрэліць. Не, ну тут же ж ідзе як бы параўнанне з іншымі групамі, то бок і гішпанцы адзіныя, хто набралі 9 пунктаў. Ну, тыя ж немцы, як бы бачыш, як спатыкнулись там аб Швейцарыю. Ну, Швейцарыя ўмоўная можна параўнаць там з Харватыяй. Але гішпанцы справілись без праблем. Ну, вот такія. Безумоўна, Я ж не але кажу, што- не, я ўсё разумею, але швайцарцы паказалі сябе лепш, чым Італія, Харватыя і Альбанія. Ну, не ведаю, это такое як бы, лепш, ну, можа лепш, а можа і не лепш. Ну, харваты як бы показалі нармальны футбол, у прынцыпе, нічога не скажаш. Яны ж і мы ўжо казалі, што і з Гішпаніі другі тайм у іх быў там добры. Не, ну яны проста не як бы- карысталіся сваімі момантамі, так, а Я бы швайцарцы сказал, что Хорваты показали такую гульню на добрым сваім тэхнічным узроўні, на што здольныя гэтыя гульцы, але каманда фізічна не была. Так, не хапіла Так, просто, добра уже вельмі сталы склад уже, як бы, ну, вось менавіта канцоўкі правальвалі. Ну, там з Гішпаніяй старт не атрымаўся ў іх, але вось канцоўкі важлівыя з Албаніяй, з Італіяй, просто, ну, рэальна падалось, што ім не хапіла вось як бы энергіі ўжо, як бы моцна Так спыняцца як з тымі ж альбанцамі ў апошнія хвіліны, ну, недапушчальна на еўра. Ну, Недапушчальна. такая команда павінна, да, забраць як бы мяч, там давесці яго там, ну, на чужой палове, у пас, все такое, там аўты, вуглавы, а тут нічога падобнага не было. Албанія там за апошнія 4 хвіліны праводзіць там 3 атакі і адна завяршаецца голам. Ну і Гэта яшчэ пытанне таго, што ў харватаў на гэты момант адсутнічае такі нападнік забойца, як вось у свой час, уже даўні час быў Давар Шукер. Зараз няма такога нападніка, нават узроўню, мне здаецца, і Віцыоліча, які бы проста мог рэалізаваць вялікую долю сваіх момантаў. Зараз в асноўным, ну, не атрымліваецца яшчэ нядаўна быў Манджукіч. Так, Манджукіч, безумоўна, так, у яго атрымлівалася. А вось у цяперашняй лініі атакі яны все, здаецца, і неблагія нападнікі, але на ўзроўню я бы параўнаў гэта з Калінічем. Калініч меў моманты, добра гуляў і тэхнічна гуляў часта, але гэта не форвард менавіта такой вось не першашэраговы. Так, на жаль, зараз у Харватыі застаецца. Ну так. І яшчэ вось хочацца адразу пасля гэтых двух групаў дадаць, што каманды з 3-го і 4-го месца едуць адпачываць. Так. Што ты хацеў сказаць? Не, ну я кажу, не дзіва, бо ў іх 2 і 1 пункт. Не, 3 і 2. А, ну у гэтай у групе Б, так, у групе Б, так. No. А наступная у нас група С, як я ўжо казаў, найбольш сумная група. Толькі адзін матч у гэтай групе не закончыўся нічыёй. Гэта проста штосьці незразумелае. У апошнім туры так проста Англія, Славенія 0-0, Данія, Сербія 0-0. Ну, як мы і прадказвалі, што Англія будзе гуляць, ну, на вынік проста, як, ну, так і адбылось. Славенцам таксама асабліва яны ведалі, што пункта ім можа хапіць. Ну, як бы ўсе звярталі на паралельную гульню. Там Данія, Сербія таксама. Сербам трэба кроў з носа забіваць гол, а ў іх асабліва там і момантаў тых няма. Данія, дарэчы, сябе показала на гэтым турніры вось такой камандай, якая замінае гуляць вельмі добра ўсім. Ну, хаця ў гэтай групе ўсіх это атрымлівалася, а вось Данія, мне падаецца, асабістая. Ну, яна так... У яе там усе паказчыкі такія, што і там сярэдзіну поля, і падборы, там Хейбург, здаецца, на першым месцы на ўсім еўра, па перахопам, там, па падборах, вот, ну, па такой, па абарончай, па гульні, якая замінае суперніку гуляць. Таму вось мы атрымалі... І Славенія ж гуляе ў такі прыкладна футбол.
Ну да Англіі тут больш за ўсё пытанняў, канешне. Адзінае, ад іх вось ча- што можна сказаць і на што звяртаюць журналісты шмат увагі, гэта тое, што калі на поле выйшаў Палмер, гульня ўсё ж такі трошкі змянілася. І шмат таксама журналістаў кажуць, што, магчыма, Палмер ужо з першага складу не выйдзе. У сэнсе, што ён заўсёды будзе гуляць ад першых хвілінаў. Гэта такое, я як бы не ведаю, тут же ж спачатку ўсе крытыкавались, типа, навошта ты пхнеш гэтага там Трэнта, ну, паўабарону, ён же ж типа нічога не паказвае. Ну окей, ён прыслухаўся ў апошнім матчы, прыбраў Трэнта, Галахер выйшаў. Ну, не выйшла, такая ж самая гульня. Ну і з усімі пазіцыямі, на якіх там крытыкавалі, казалі, навошта ты гэтага ставіш, навошта гэтага. Ён мяняе гульцоў, але гульня застаецца такой самай. Тут, мне падаецца, не справа як бы ў гульцах. Мне падаецца, Саутгейт не дае гульцам праявіць свае, вот, ну, што атрымліваецца, напрыклад, у Анчелоці ў Рэале, да? Ну, тут такое параўнанне, конечно, грубае, але тое ж самае. Падаецца, Анчелоці ж нічога такога не робіць, але ён дае сваім гульцам праявіць свае моцныя якасці. І вось Саутгейт, мне падаецца, блакуе ў Англіі гэта. Ну, як бы, гуляем на вынік, всё. Будете абараняцца, там, Кейн, все, ты павінен абараняцца. І прыкладна вось гэта і выходзіць, што і такая сумная гульня ад Англіі. Ну, мне просто здаецца, што замена Арнольда на Галахера і не павінна... Ну, не тое, што не павінная, бо ўсё ж такі гэта розныя гульцы. Але Арнольд гуляе не зусім на сваёй пазіцыі. І мне Ну, здаецца, зараз, што... мне падаецца, у яго такі перыяд у кар'еры, што трэнеры не ведаюць, якая яму пазіцыя. Не, ну у Ліверпулі ў яго усе разумеюць, што гэта за роля, ён разумее, што павінен рабіць, і Ну, ў ён яго жа ж- ўсё атрымліваецца. Ён же ж пры атацы гуляе, ось якраз Ну, такі гэта пры пазіцыю, якую атацы, ў Англіі гуляе. Ну, А у большую Англіі частку ўсё ж сезона такі пагуляе. трошкі інакш, бо ён увесь матч павінен гуляць у паўабароне. А Палмер проста больш атакуючы гулец, вядома, і больш крэатыўны, і вось калі ён з'яўляецца, ён сам можа нешта рабіць. Ну, добра, замест каго Палмер у старце павінен выходзіць, от у 1/8. Ну, па-першае, мы ведаем ужо, што Фоден не згуляе, калі я не Ну, памыляюся. здаецца, да, за І спрэчкі шмат атрымаў. гульцоў, шмат людзей і журналістаў і вось былых гульцоў Англіі менавіта так і кажуць, што Сака павінен гуляць на левым баку, а Палмер на правым. Ну, паглядзім. Ну, вось, да, як бы тое, што Фодена не будзе, канешне, дае шанец Палмеру. І я думаю, што калі вось у Палмера атрымаецца, калі гэта будзе добры для іх матч, і нават калі Фоден павернецца, я думаю, што ўсё так і застанецца. Просто я думаю, што тут просто таксама Саутгейт не вельмі добра карыстаецца Фоденам, і гэта таксама просто уплывае на яго гульню. Я думаю, што група Сі, яна сталася такой ахвярай матэматыкі гэтай турнірнай пры новым розыгрышы, бо зусім па-іншаму каманды дзейнічалі все 4 каманды. Ну, можа быць, ангельшчына ў меншай ступені ў заключным туры, маючы больш пунктаў, але славенцы і тая ж Данія і Сербія, яны бы дзейнічалі па-іншаму, калі б яны ведалі, што праходзяць толькі 2 каманды, што 3е месца у кожным выпадку адпраўляецца дадому, а так гэтыя все разлікі агледзены на паралельны матч, як там развіваецца сітуацыя, яны проста ператварылі, прынамсі, гульню ангельшчына Славенія, яны проста ператварылі у калыханку, яны прывялі да таго, што другая палова, на яе маглі каманды не выходзіць. Нічога якаснага яны не паказалі. Адзін раз, калі Кейна вывелі каля болей-меней там метрах у 20, ён атрымаў перадачу і паспрабаваў выйсці на добрую пазіцыю для удару, яго спынілі рукамі, і арбітр прасвісціў свабодны. Нічога больш не адбылося за гэтую другую палову, і гэта было настолькі нудна глядзець. Пасля гэтага у ангельскай прэсе імгненна ж з'явіліся, тыражаваліся здымкі з соннымі заўзятарамі з гэтага матчу, не з гэтага стадыёну, просто каб праілюстраваць, што гульня была надзвычай сумнай, нуднай.
Ну, але ў выніку вось яны, як я казаў раней пра Саутгейта, каманда набірае пункты, каманда праходзіць далей, не паказваючы абсалютна нічога, не радуючы заўзятараў, атрымліваючы толькі крытыку ад заўзятараў, але яны праходзяць далей, прычым з першай пазіцыі. А Ну славенцы Так, і ў славілі плэй-оф у них вельмі добра выглядае ўсё. Так, і славенцы просто злавілі гэты момант. Яны набралі раней там Ну, ўсе матчы згулялі мелі ўнічыю. пэўны запас для праходу. Што? Яны ўсе матчы згулялі ўнічыю. І просто Так. Яны мелі нулявая 2 пункты, розніца. яны бачылі, што пры пэўным раскладзе, пры пэўных выніках яны стануць у групе трэцімі і больш затое за тымі 3 пунктамі яшчэ пройдуць далей упершыню ў гісторыі Славеніі на топ-турнірах. І яны гэтым скарысталіся, яны далей прайшлі, хаця зноў жа яны тым болей не паказалі, бо яны амаль не атакавалі за всю гульню. Гэта просто славенцы адстаялі на сваёй палове поля амаль што все 90 хвілін, дамагліся патрэбнага выніку, і ў выніку абедзве дружыны цалкам задаволеныя са свайго праходу і рыхтуюцца да 1/8 яшчэ эканомічай сілы. Так. А мы ідзем далей. Наступная у нас група D. І тут тут ужо былі больш цікавыя матчы. Па-першае, палякі ўсё ж такі не пакінулі турнір без пунктаў першы раз у гісторыі. Французы здзіўляюць у дрэнным сэнсе. Яны хіба адзіная каманда, которая з гульні ні аднаго гола не стрэліла. Усё у іх былі пенальці. Францыі у іх быў аўтагол. Ну так, пенальці і аўтагол. Так. Дакладна. І добра таксама, што ў палякаў штосьці ўсё ж такі атрымалася, паказалі нейкі свой характар. А ў другім матчы Галяндыя і Аўстрыя, я кажу прывітанне ўсім хейтарам Аўстрыі. Каманда... Гэта быў, па-першае, вельмі цікавы матч, бо проста страляюць Нідерланды, за некалькі хвілінаў страляюць Аўстрыя, за некалькі хвілінаў яшчэ другі страляюць толькі з афсайду. Вельмі цікавы і адкрыты футбол. І калі я не памыляюся, гэта першы матч з 5 галамі на гэтым турніры. Не, быў же ж ўжо Нямецчына разграміла Шотландыю ў першым туры, там была больш. Там было 6. Ну, увогуле, Аўстрыя... Тут просто выйшла, што шчыльная гульня такая з 5 галамі, то бок 3-2. Ну, вельмі цікавы футбол, нечакана ад аўстрыйцаў. Як яны змаглі рэалізаваць гэтыя моманты стварыць, падаецца, проста неахайная гульня нідерландцаў у абароне, асабліва, калі забівалі, не памятаю, другі гол, здаецца, калі Ван Дейк там просто забыў, што яму трэба гуляць, як бы... Гэта трэці хіба быў, так. Ну, пастку, па-за гульнёй ствараць, ён назіраў проста глыбіню тым самым даў. Так, ён памыліўся. Такія памылкі, як бы неахайная гульня ў абароне, не ведаю, чым гэта абумоўлена, можа, тым, што яны ўжо ведалі, што яны выйдуць, ці там нейкая недаацэнка аўстрыйцаў. Проста, аўстрыйцы, калі параўноўваць гульню першага тура там з Францыяй, нічога не стварылі асабліва. З палякамі, там, мне падаецца, вось палякі, дарэчы, на маю думку, правялі не такі ўжо і кепскі турнір. Я памятаю, калі мы абмяркоўвалі толькі пачатак еўра, мы казалі, што Польша проста там нічога не пакажа, зусім ўсё кепска, едуць дадому адразу. А палякі гулялі ў свой футбол. Матч з Аўстрыяй ўсё ж такі быў слабенькі. Не, дык вось менавіта з Аўстрыяй яны адышлі ад свайго футбола. Яны разумелі, што як бы Францыя, Нідерланды, мы гуляем другім нумарам, атрымаецца зарабіць пункты, там штосьці стварыць, забіць там з кутняга ці там з контратакі, то добра. Яно так і выйшла па факту. Цяжкая перамога Нідерландаў над палякамі, і французы ўвогуле ўнічыю згулялі. А вось з аўстрыйцамі палякі адкрылись, вырашылі пагуляць у адкрыты футбол і атрымалі ад хуткіх аўстрыйцаў, як бы там, на памылках яшчэ і хуткія атакі аўстрыйцаў. Там аўстрыйцы яшчэ з самага пачатку дамінавалі, таму... было такое, але я ж кажу, мне падаецца, што палякі, яны вырашылі, што ў гэтым матчы з аўстрыйцамі, у іх шанец набраць там 3 пункты. І, на маю думку, яны як бы памылілись моцна. Я скажу, што Францыя гуляе з кожным турам все горш.
калі браць першую, другую, трэцюю гульню, яны з кожным турам паказвалі ўсё горшую, ўсё больш нудную і слабую гульню. Ну, але можа быць гэта звязана таксама з той же самай матэматыкай, з эканоміяй сілаў, з разуменнем, што у 1/8 будзе зусім іншая гульня і проста трэба набіраць па ходу турніру, хоць яны толькі страчвалі. Тое, што яны не перамаглі палякаў, гэта ў кожным выпадку кепска для зборнай, это добра пра іх не гаворыць. А вось гульня Аўстрыя з Нідерландамі, у мяне была спакуса назваць гэта адной з найлепшых гульняў групавога этапу наогул, але потым я вспомніў я все-таки вспомніў, што Нідерланды за гэтую гульню практычна нічога не стварылі. У іх было толькі 2 стрэлы ў створ і абодва галы, прычым пры другім голе, калі загнаў Дэпай, там разглядалі руку Дэпая, якой відавочна не было. Там все было чыста, але мне падавалася, што Векхарст парушыў правілы у барацьбе за мяч верхавой. Ну, але так ці іначай. Нават калі там все было чыста, раз арбітры не звярнулі на гэта ўвагі, то Аўстрыя гуляла у высокай ступені арганізавана, нават дзіўна, што яны прапусцілі двойчы. Яны давалі ствараць нідерландцам моманты, але тыя іх марнавалі, там стрэлы былі, не неслі асаблівай небяспекі. Ну, болей-меней Гакпо, болей-меней Гертруйда, пара чалавек, Малін яшчэ, пара-тройка чалавек добра себе праявілі, Векхарст неблага з'явіўся на замену, але агулам зборная Нідерландаў была слабой. Ван Дейк уражанне, што праводзіць свой найгоршы топ-турнір, ён энергіі, сілы ў яго хапае толькі на спрэчкі з арбітрамі, ён не толькі ў гэтай гульні, ён і раней так прад'яўляў нейкія прэтэнзіі, выстаўляў заўсёды нейкія пытанні арбітрам, і тут з аўстрыйцамі ён практычна арбітра пераследаваў, хадзіў за ім па слядах, і у некаторых эпізодах ён проста не адставаў ад яго, прыставаў са сваімі пытаннямі, прэтэнзіямі. Вось. І пасля гэтага матчу вельмі часта кажуць, пішуць, і гэта ўсё ж такі зноў гэта не навіна, пра тое, што магчыма, Ван Дейк ўсё ж такі трошкі пераацэнены. Можа, ну, вядома, што ён вельмі добры гулец, але ці ён сапраўды адзін з найлепшых у гісторыі, ці ўсё ж такі ў мінулыя годы, вядома, што гэта таксама пасля ягонай траўмы, але памылкі не рэдкасць ад Ван Дейка. Так. Ну, па тым, як ён раней гуляў, і Вейналдум, які зараз ужо нават у аснову зборнай Нідерландаў не праходзіць, толькі на замену з'явіўся, яны правялі цудоўныя гады ў Ліверпулі, добра выступалі, якасна выступалі, але зараз Ван Дейк, гэта, я бы сказаў, можа быць гучна, але гэта толькі імя ад старога футбаліста, ягоны цяперашні ўзровень не адпавядае. Прыкладна тое казаў пра Ковачыча у харватаў. Зараз ён гуляе на іншым узроўні, не паказвае той гульні, якую паказваў раней, і з пасткай памыліўся, не выйшаў, і па-за гульнёй не было аўстрыйцаў. І наогул у шэрагу момантаў за цэнтр абароны нідерландцаў было трывожна, а тых жа палякаў прапусціць галавой з пазіцыі Ван Дейка пры падачы кутняга, ну, гэта шмат пра што кажа, я думаю. Раней такога Ван Дейк не дапускаў. Ну і агулам, але Аўстрыю трэба пахваліць. Я кажу пра памылкі нідерландцаў, але аўстрыйцы згулялі цудоўна, аўстрыйцы згулялі арганізавана, за выключэннем пары памылак, якія там прыводзілі да атак галянцаў, па сутнасці Забіцер, ну, вся каманда згуляла якасна, вся каманда згуляла, наведала, куды ім бегчы. Рангнік пацвярджае кожным паядынкам, які ён моцны тактык. Каманда ведае, кожны гулец, кожная пазіцыя ведае, чым ён займаецца на полі, навошта ён туды выйшаў. У Нідерландаў палова каманды гэтага проста не ведала, ці адкрыта, шчыра кажучы, не спраўлялася. У Аўстрыі все размеркавана, у Аўстрыі все вядома, дзесьці яны, безумоўна, могуць саступаць у майстэрстве, саступаць у хуткасці, але яны канкрэтна ведаюць, якую тактыку яны вызнаюць, як яны вядуць атаку, як яны вядуць абарону,
якія іх дзеянні. Мне надзвычай падабаецца гэтая каманда. Ужо не ведаю, як там, мы еще, конечно, абмяркуем наперадзе гульні 1/8, але мне падаецца, што Аўстрыя мае шансы. Гэтая каманда падабаецца, гэтая каманда хоча гуляць і робіць для гэтага нешта. Так, яны маюць, напэўна, шанец, каб выйсці ў паўфінал. А можа нават, шчыра кажучы, нават існуе шанец і на фінал, але так, аб гэтым трошкі пазней. У нас засталіся дзве апошнія групы, гэта група Э і група F. Усе гэтыя матчы гуляліся ўчора, і першыя матчы групы Э, ну таксама сумныя трошкі. Шкада украінцаў, і не толькі таму, што яны прагулялі адзін матч супраць, ну як я думаю, што бальшыні выдавалася спачатку найгоршай камандзе ў гэтай групе. Шкада, што яшчэ румыны стралілі, але нават стралілі з пенальці, а не з гульні. Бо калі б Словаччына перамагла 1-0, Украіна з нічыёй прайшла бы далей. Ну і што можна сказаць? Можна сказаць, што Бельгія нічога не паказвае цікавага. І вось адразу так можа трошкі, калі зайсці наперад, Бельгія і Францыя, яны заслугоўваюць адзін аднаго. Гэта матч, у которым проста яны... Мы зразумеем, хто з іх больш... Не хочацца нават казаць больш дрэнная каманда, але вось больш нешта дзіўнае. Ну, Бельгія, так, пакуль што пакідае такое ўражанне, што мне падаецца, ім не тое, што яны там зусім кепска гуляюць, ім шмат у чым як бы не шанцуе. Хаця гэта ўжо, падаецца, цягнецца там не першыя годы, да, там вось гэты праклён Лукаку, што ён там зараз не толькі ў важлівых матчах стаў, а вось у любых, быццам бы за зборную ён там ўсё яго не залічваецца, штосьці не праходзіць. Але ну Бельгія як бы набрала там свае 4 пункты, таксама іх задавальняла, яны ведалі, што іх задавальняе нічыя, асабліва няма чаго траціць сілы, і з украінцамі яны утрымалі, вось украінцы, да, мне падаецца, не згулялі асабліва так. Ну, прабач, іх задавальняла нічыя толькі таму, што яны ведалі, што ў паралельным матчы нічыя, калі б там штосьці змянялася, бельгійцаў гэта б ужо не задавальняла. Ну, яны ж все адно выходзілі б з другога месца. Не, яны б маглі з трэцяга выходзіць. Я не думаю, што іх трэцяе ўжо задавальняе. Так не магло атрымацца. Калі б Румынія ці Славакія перамагалі, у любым выпадку Бельгія была б другой. Правильно? У адной каманды 3 пункты, ну. Я не пэўны. Ну, бок любая каманда з паралельнага матча перамагае, у яе 6 пунктаў, а ў той 3, а ў Бельгіі 4, яна другая, яна ў любым выпадку другой была. Ну там просто трэба глядзець, бо там ж яшчэ сустрэчы Словакія. Не, без розніцы. Ну магчыма. А якая розніца? У Словакіі, напрыклад, было... Ну, найгоршая розніца была ва Ўкраіны. Не, я пра спатканні паміж менавіта камандамі. У паралельнай гульні, я ж кажу, каб у паралельнай гульні перамагала каманда якая-небудзь, Бельгія была б другой ўсё адно, бо у адной каманды было б 3 пункты. Ну, і тады б Украіна была б трэцяй, мы ж пра гэта і казалі, што украінцам лепш за ўсё гуляць у нічыю, і каб у паралельным матчы хтосьці перамог, тады украінцы былі б трэцімі. Але украінцам нават трэцімі, ну хаця б яны былі трэцімі і праходзілі, бо у іх было 4 пункты. Ну, калі глядзець зараз ужо, калі мы ведаем, хто папраходзіў. Але ў іх розніца ж была там самая горшая. Таму ад украінцаў, да, чакалась больш актыўнага футболу, але, ну, зразумела, што супраць Бельгіі, напэўна, дзесьці яны там і пабаялись гуляць так адкрыта, але і папярэднія матчы паказалі, што ў іх зараз шмат праблем у стварэнні момантаў. Гэта мне здаецца, што быў іх найлепшы, ну, я думаю, што нават гэта зразумела, што гэта быў іх найлепшы матч у турніры. Яны у другой палове вельмі добра выглядалі супраць Бельгіі. Ну так, тут так выйшла, што вось адзін матч ты праваліў, вельмі сур'ёзна праваліў, не тое, што там прайграў мінімальна, там 10 трошкі не хапіла, не пашанцавала, то як бельгійцам у першым матчы. А тут сур'ёзна правальны першы матч, уже мы таксама абмяркоўвалі, я лічу, што там была недаацэнка, і наадварот настрой румынаў вельмі сур'ёзны згуляў. І вось адна памылка ў такім як бы хуткім турніры, калі тут 3 гульні і ўсё,
вось яна вялікую ролю згуляла ў распределенні мест. Хаця вось мы Але бачым, што ў гэтай групе апошняе месца заняла Украіна з 4 пунктамі і як бы Каманда нікуды не 4 выйшла. пункты атрымалі, так. Да, там ёсць, напрыклад, Славенія з 3 пунктамі прайшла. Ну і вось. я бы так сказаў, што Украіна мела добрую, якасную, такую добра вядомую еўрапейцам атаку і пры гэтым не выкарыстала яе патэнцыял. І трэба было проста вызначацца, трэба было гол патрэбны з бельгійцамі. Самі вінаватыя, што не здолелі загнаць і маючы такога нападніка, як Доўбік, і які нікому ў выніку не здолеў распісацца ў сетцы, на сетцы. Згуляў даволі так на сярэднім узроўні. Таму украінцы мяне асабіста расчаравалі. Я думаў, я чакаў ўсё ж такі больш актыўнай гульні, больш нейкай яскравасці ад украінцаў. На жаль, гэтага не было. Бельгійцы запомніліся толькі што формай, як Цін-Цін, персанаж мультиплікацыйны, а па гульні гэта не каманда, гэта проста зборная такіх індывідуальнасцяў. Дзесьці яскрава згуляе Тилеманс, дзесьці крыху працягне мяч наперад Лукаку, штосьці там нейкай перадачы разрэжа суперніка ці сам адгукнецца Де Брюйне, а каманднай гульні як не было, так і няма ў бельгійцаў, і даволі складана сказаць, што яны зробяць з гэтым у наступнай стадыі. Пакуль што нічога не праглядаецца добрага для бельгійцаў. Пабачым, безумоўна. Хаця тыя самыя румыны, якіх можна пахваліць за гульню камандай, як і аўстрыйцаў, все-таки румыны не выглядаюць магутнымі, і бельгійцамі яны свой матч прагулялі. Тут складана. Аказалася, што група была вельмі такой роўнай, калі за выключэннем першага паядынку Украіны з Румыніяй, які не атрымаўся роўным. Па сутнасці, ў астатнім болей-меней плюс-мінус было штосьці падобнае, і, канешне, гэта паказчык добрый, такі статыстычны, шмат што. Каманды аказаліся роўнымі, але ў дрэнным сэнсе. Так, але все-таки набраць 4 пункты, не прайсці ў 1/8, гэта крыўдна, я думаю, павінна быць украінцам. З іншага боку, яны глядзелі на становішча ў сваёй групе, а ў сваёй групе было зразумела яшчэ перад гульнёй з бельгійцамі, што менавіта Украіне патрэбная перамога, пажадана, каб не аглядацца на паралельны паядынак, трэба самім перамога, а яны гэтага не зрабілі. Яны даволі позна ачомаліся, штосьці пачалі прадпрымаць, былі моманты, але гэта все не сур'ёзна. Так, і не скарысталіся гэта, я думаю, што такі вынік заканамерны. Тут нельга сказаць, што нейкае было лютае нешанцаванне. Шчыра кажучы, я бы сказаў, што тут хто бы не выйшаў, мы б заўсёды казалі, што гэта нармальна. Гэта такая група была, што хто б не выйшаў, можна сказаць, гэта так проста павінна быць. Так падабралася ў гэтым разам, так, і толькі што сюрпрыз, добры сюрпрыз ад румынаў. Каманда, якую амаль аднагалосна ставілі на заключнае месца ў табліцы, у выніку ўзяла і прайшла, пры тым, што не паказала там нейкага выбітнага там футболу, але тым не менш яна будзе гуляць у 1/8, і я думаю, што яшчэ будзе там шансы мець пэўныя. Таму гэта цікава. Пра гэта мы даведаемся трошкі пазней, а ў нас застаецца апошняя група, і каманда, которую, напэўна, не шкада, гэта Грузія, каманда, пра которую мы ўсе казалі, што гэта найслабейшая каманда на турніры, а яны перамаглі Партугалію, которая ў афіцыяльных матчах вельмі даўно не прагульвае. Яны не тое, што не прагульваюць, яны нават унічыю не гуляюць у афіцыяльных матчах. Калі я не памыляюся, яны ў кваліфікацыі ўсе матчы проста перамаглі. Чэхія проста нічога цікавага не паказала. Турэччына, як мне здаецца, таксама трошкі дзіўная каманда, бо момантамі ўсё вельмі добра, а момантамі ўсё вельмі слаба. Партугалія, мне здаецца, што проста адпачывала ў апошнім матчы, хаця, вядома, калі там пад канец яны стараліся штосьці зрабіць, але я думаю, што
яны проста ўжо адпачывалі. А Грузія малайцы. Гэта проста вось жаданне атрымліваць пункты і ісці наперад. Ну, грузінам дзесьці пашанцавала мне. Ну, не то, што там прям зусім пашанцавала, але у тым выпадку, што ўсё так супала ў іх, што Партугалія ўжо ведала, што яны праходзяць. І вось это выставілі яны такі, ну, не другі склад, там палавінчаты. І што памылка адбылася адразу на другой хвіліне, грузіны забіваюць. Там, канешне, Кварацхелі добра згуляў. Першы дотык, там больш не удар, а першы дотык. І вось усё, яны атрымалі гэтую перавагу. Яны былі звышматываваныя, плюс такі імпульс у самым пачатку. Яны б'юцца да апошняга, як бы, і ў іх вельмі добра атрымліваецца стрымліваць Партугалію. Хоць это, вядома, там не асноўны склад, але ўсё адно. І ў іх усё атрымліваецца, потым яны зрабілі другі пенальці, таксама там яшчэ дзіўна, што яго спачатку не далі, там ВАР дапамог. Але цалкам заслужаная перамога, там не толькі што галы забілі, але ў абароне як згулялі вельмі добра. Пра Чэхію я б сказаў, што Чэхія ў кожным матчы змагалась да апошняга, але вось з партугальцамі мы ўзгадаем, як яны прайгралі там на апошніх хвілінах літаральна, хаця вялі. З туркамі проста, мне падаецца, суддзя трохі там, ну, дарэмна ён выдаліў гэтага гульца, але такое бывае, што прыгадваецца адразу ж там плэй-офф, калі Кундэ выдалілі, ой, не Кундэ, а з Барселоны абаронцу, калі выдалілі. Ну, штосьці такое, і ўсё, тут план зламаўся, хаця Я чэхі б сказаў, біліся. што там заслугоўваў ён на чырвоную. Ну, я маю на ўвазе тут, як бы, калі выдалялі Так. у чэхаў гульца. І ўвогуле гэты ж матч, там ён уже пабіў рэкорд па колькасці жоўтых, там суддзя проста налева і направа раскідваўся карткамі. Ну, мне падаецца, суддзя трошкі зламаў гэтую гульню. Але чэхі, ну, калі яны білись да апошняга, то бок і зраўнялі рахунак, і потым ім была патрэбна толькі перамога, яны ішлі, і ўжо туркі забілі пераможны гол, там, калі выбеглі 3-1 там. Таму такое. Ну, чэхі паказалі прыстойны футбол, як па мне. А вось туркі, ну, не ведаю, такое, ну, як бы не скажеш, што кепскі футбол, але вось разгром ад Партугаліі зусім нічога, з той же Грузіі мы памятаем, і там усё магло развярнуцца ў іншы бок, там дзесьці ім пашанцавала таксама. Ну і вось Таму я і кажу, што дзіўная, вельмі дзіўная каманда, яны трошкі эпізодамі добрыя, эпізодамі дрэнна. Ну да, ёсць такое. Яны маглі спакойна тут займаць і апошняе месца, а занялі па выніку другое. Тут цікава, што за ўвесь групавы этап не было ніводнага выдалення, а ў чэхаў адразу 2 ў заключным матчы. А вось не зусім, бо ў першым матчы было. Я вось хацеў сказаць, што мы ў мінулым падкасці памыліліся, бо ў першым матчы была чырвоная картка. А каго выдалялі? Выдалялі шатландцаў там абаронец. Так, значит, я памыліўся, так сапраўды нешта там было. Я забыўся пра гэта. Значит, ну цікава, першы і апошні. Выдаленне, а так далей то даволі было чыста, хаця былі гульні, дзе рызыкавалі каманды атрымаць карткі, той же самая гульня Грузія-Партугалія таксама магло, калі эмоцыі бы перайшлі крыху далей, то маглі быць там выдаленні, да і ў гульні галянцаў з аўстрыйцамі была рызыка, там шмат жоўтых картак арбітр раздаў, і шмат яшчэ спрэчак розных такіх было каля футбольных момантаў. І чэхі, нельга сказаць, што расчаравалі на гэтым турніры, але заўсёды ім чагосьці не хапала, сілаў не хапала, чагосьці яшчэ не хапала. Грузія проста вышэй за ўсё, тут няма чаго гаварыць, мы бы трэба было іх хваліць хаця б ужо за тое, калі б яны спыніліся на адным пункце набраным, а тут яшчэ перамога над партугальцамі, прычым цалкам заслужаная. Ну, зразумела, што партугальцы не былі там моцна матываваныя, можа быць, каманду дэматывавалі яшчэ і нейкія суддзёўскія рашэнні, якія, на думку Крыштыану Роналду, там і Жоау Фелікса былі несправядлівымі, але пры пераглядзе паўтораў я цалкам упэўніўся, што суддзя меў рацыю, ніякіх парушэнняў там блізка не было, там менавіта была сімуляцыя. Грузія, гэта, конечно, героі сваёй нацыі, сваёй краіны, то, што яны ўжо зрабілі зараз 1/8. Галоўная сенсацыя еўра. Это сенсацыя сапраўдная. У гэты ж момант можам вось адразу перайсці і да плэй-офаў, бо першы матч гэта будзе Іспанія супраць Грузіі.
Ну так, Ну і проста ў грузінаў, канешне, ўсё можа сумна скончыцца. Хаця я думаю, што гэта можа быць і нядрэнны супар для Грузіі. Вядома, што грузіны заўсёды гуляюць у 5 абаронцаў. Ну і гішпанцы могуць мець праблемы з тым, каб прайсці гэта ўсё. І тым больш пасля таго, што мы бачылі ад Грузіі. ну, Прынамсі, у гульні з партугальцамі у грузінаў атрымалася згуляць у абароне арганізавана, добра. У другой палове амаль што яны пазбавілі партугальцаў шансаў, і можна хваліць, і прычым паглядзіце, як яны робяць узаемазамяняльнасць. Квірквелія выходзіць то ў старце, то толькі на замену, пачынае з лаўкі. Кашы, якому там 37 амаль гадоў, падчас турніру споўніцца, невядома, там Грузія вылеціць да таго моманту ці не, але на пачатку ліпеня у 37 гадоў у такой форме гэта проста ўзровень для гульца, і характар, і майстэрства, і ўсё ёсць. Какабадзе правёў цудоўную гульню з партугальцамі. Ну, ёсць шансы. Безумоўна, гішпанцы яўныя фаварыты гэтага паядынку, і зразумела, што ад іх чакаецца, што яны будуць феерыць, больш за тое, што яны пакажуць прыгожую гульню і пераможную гульню. Ну, але будзем бачыць, як ім удасца прайсці гэтую абарону грузінскую. Не, ну для грузінаў тут як бы ўжо ўсё відавочна, што яны першыя там з часоў Ісландыі 16-го года каманда дэбютант, такая адразу ў плэй-оф прабілась. Памятаем, што Ісландыя тады, здаецца, Англію выбіла і ўвогуле прасунулась далей. Але тут могуць, у футболе рознае бывае, але слаба ў гэта верыцца. Гішпанія тут фаварыт проста відавочны. Я калі такі вот рабіць прагноз там у адсотках, то тут 80%, што Гішпанія праходзіць далей, як бы. Таму, ну, грузінам і так, яны ўжо малайцы, героі як бы сваёй краіны і ўсё, але Гішпанія, ладно, каб гэта была там Гішпанія якая-небудзь там паўмёртвая, як, напрыклад, там Францыя, да, тут можна яшчэ штосьці сказаць. Ну, пасля груповага этапа, а тут Гішпанія, якая цудоўная, просто футбол паказвае прыгожы, і там гэтыя маладыя таленты разрываюць, і ўсё ў іх атрымліваецца, і цэнтр поля цяжка прахадзімы, там, ну, ўсё на вышэйшым узроўні. Таму Гішпанія ідзе ў чвэрцьфінал. За грузінаў у гэтай пары гаворыць цудоўная форма Мамардашвілі, Мікаутадзе, ну, шэрагу іншых гульцоў. Тут можна практычна ўвесь склад пералічваць, я ўжо неаднаразова на іх спыняўся. Кварацхелія дадае з кожным матчам все лепей гуляе. Але, безумоўна, так, жалезны фаварыт, 80-20, ці нават 90-10, это Гішпанія. Тое, што у іх распараджэнні ёсць такія гульцы, якія калі раптам у іх не атрымаецца хутка вызначыцца і мець перавагу пасля першай паловы, то яны у другой палове маюць каго выпусціць, якім узмацніць гульню. Так, это вельмі рознабаковая каманда і цікавая, і з прыцэлам на атаку. А наступны матч у нас будзе не зусім наступны матч. Будзем проста ісці па сетцы. Нямецчына, Данія. І тут, мне здаецца, таксама амаль 80-20. Просто Данія, ну, як вы ўжо казалі, што можа гэта і каманда, которая перашкаджае сваім супарам. І можа гэта будзе не зусім лёгкая перамога немцаў, але я думаю, што ўсё ж такі перамога, бо ёсць вялікія сумневы, што Данія зможа штосьці паказаць у атацы. Ну так, тут я таксама згодны, што Германія там фаварыт. Ну, я тут зраблю, канешне, трошкі менш, там 70-30 дзесьці, што немцы такія фаварыты. Але Данія можа паглядзець на Швейцарыю, але яны не так добра гуляюць у атацы, як паказаў гэты турнір. Хаця мы памятаем, што гэта была група, дзе менш за ўсё забівалась галоў, але датчане забілі ў першых двух гульнях і толькі ў апошняй не забілі. Таму як бы яны могуць забіць гол, але я думаю, немцы зробяць высновы з апошняй гульні групавой і ўсё ж такі без праблем павінны праходзіць далей. Ну, тым больш яны як бы гаспадары, падтрымка будзе, і уже там чвэрцьфінал маячыць, як бы, але такі складаны, хутчэй за ўсё, з Гішпаніяй, але трэба праходзіць Данію.
І я бы тут дадаў, што дадзеная сістэма розыгрышу зноў да яе звяртаюся, все-таки яна уводзіць узман, бо калі трэцяе месца дазваляе выходзіць у 1/8, то ёсць дадатковыя магчымасці зэканоміць сілы, не паказаць усіх сваіх тактычных напрацовак, нейкіх хатніх нарыхтовак. Можа быць, і гэта можа згуляць на руку датчанам. Але так я таксама ставлю на немцаў. Я думаю, што немцы падбяруць ключы да брамы Даніі ў кожным выпадку. У іх ёсць рэзерва, ёсць шмат гульцоў, шмат выканаўцаў, якія індывідуальна могуць вырашыць справу. Я не бачу па сутнасці, за кошт чаго Данія магла бы зламіць супраціў немцаў і перамагчы ў асноўны час, но хіба толькі дацягнуць да дадатковага, але зноў жа бачу, што у немцаў ёсць гатоўнасць, ёсць сілы вырашаць усё ў асноўны час. Я думаю, што менавіта на гэта будзе стаўка. Яны все-таки на хатнім турніры і гуляць на дадатковы час, чакаць чагосьці залішне, баяцца рызыкі. Яны не будуць, яны будуць ісці ў наступ і думаю, што вырашыць усё ў 90 хвілін. Можа быць, это будзе мінімальная перамога, але вось так. Я я таксама ставлю. думаю, што нават калі 1-0, але я думаю, што гэта будзе вельмі ўпэўнены 1-0. Наступны матч Партугалія-Славенія. І тут, шчыра кажучы, ну добра, тут ужо, вядома, не зусім такія лічбы, але 65 на 35. Мне здаецца, што Партугалія адпачывала ў апошні матч, і Славенія гэта проста не іх узровень. І гэта можа быць вельмі цікавы матч. Я упэўнены, што тут не будзе смутным гэты матч не будзе, але ўсё ж такі я думаю, што пераможца тут таксама больш-менш зразумелы. Ну так, безумоўны фаварыт Партугалія, хаця Славенія паказала, што яны не паступаюцца на гэтым турніры, згулялі ўсе матчы ўнічыю. Але я думаю, тут Партугалія прыкладна як вот Іспанія, там 80/20 таксама я паддаў партугальцам, што яны без праблем пройдуць. І зноў жа вось это паражэнне ад Грузіі згуляе свой фактар, яны як бы выйдуць больш настроеныя, і ўсё ж такі гэта ўжо плэй-офф. Я думаю, што у партугальцаў будуць сур'ёзныя праблемы са славенцамі. Славенцы — это каманда, якая можа заблытаць, якая наўрад ці прапануе нешта невырашальнае для партугальцаў у атацы. Это каманда, якая будзе сыходзіць, тым болей у гульні з Партугаліяй будзе сыходзіць ад сілы суперніка, ад ягонай тактычнай расстаноўкі, але партугальцам будзе не так проста, з улікам таго, што хто яшчэ бароніць браму славенскую. Облага — это брамнік топ-узроўню, адзін з найлепшых, на маю думку, адзін з найлепшых, напэўна, 3 ці 5 брамнікаў Еўропы, свету, і прабіць такога непроста. Абарона славенская відавочных правалаў на турніры не дапускала, калі там не лічыць момант у самым канцы сустрэчы з расчараваннем турніру сербамі, то агулам славенцы дастаткова роўна выступаюць, але зноў жа славенцы выступаючы роўна не паказваюць нейкіх успышак, не паказваюць нейкай іскры, і ім цяжка будзе прапанаваць партугальцам нешта такое, каб перамагчы. Думаю, сіла славенцаў толькі ў тым, каб дацягнуць да серыі 11-метровых. Я так неяк гэта бачу. Калі ім удасца гэта зрабіць, тады, безумоўна, там нават нейкая перавага будзе за кошт облака, а вось у асноўны час партугальцы будуць атакаваць, партугальцы будуць валодаць, партугальцы будуць ісці ў наступ пастаянны, ну яны фаварыты. Але бясспрэчнымі фаварытамі я бы іх не назваў, таму тут бы я з вамі паспрачаўся наконт 80/20, ну можа быць 60/30. Я 80/20 не казаў, я вось казаў, што 65/35 дзесьці такое. Это я казаў 80/20. Ну, без варыянтаў. Так, ну, але я думаю, што можа быць 60/30, а можа быць нават яшчэ менш. Партугальцы, так, безумоўны фаварыт, але славенцы будуць перашкаджаць суперніку гуляць. І славенцы пастараюцца нешта самі зрабіць, утварыць на контратаках. Пакуль загадка, насамрэч, для мяне, вось як будзе Мацешкек дзейнічаць, ягоная каманда. Але партугальцам не будзе проста. Не будзе. Так, ну а мы ідзем далей. Як я ўжо казаў, для мяне гэта проста матч, мы даведаемся, хто з іх горшая каманда. Францыя, Бельгія.
вельмі дзіўны матч, і нават калі там на старонцы УЕФА, калі хтосьці хоча, можна зрабіць свае прадказанні на плэй-офф. І вось тут я хіба больш даўжэй за ўсё просто думаў, каго б выбраць, хто штосьці яшчэ паказаў. Ну, я ўсё ж такі выбраў французаў, але я думаю, што тут ніхто не скажа, хто пераможа ў гэтым матчы. Ну так, вось это такая самая гучная шыльда, па-першае, у гэтым плэй-офф, у 1/8. І я думаю, што тут, калі вот у адсотках мы там вышэй ставілі, то тут вось будзе самае роўнае. Прыкладна там 55 французам аддаць можна, і там 45 Я думаю, бельгійцам. тут 50/50 нават. Ну, можа нават 50/50. Ну, французам трошкі аддаю, бо тут можна пашукаць нейкія такія пункты, каб вось гэтыя некалькі адсоткаў камусьці дадаць. Ну да, ну ўсё ж такі бельгійцы, хаця нават у групе, можа, і нават і лепей яскравей выглядалі, чым французы. Але ну французам аддаецца просто за тое, што ў іх там топавы склад. І просто да, што Мбапэ з маскай і ўсё такое. Ну, як бы, я думаю, тут ўсё ж такі Францыя пройдзе, але гэта будзе... Ну, дарэчы, ці будзе тут шмат галоў, вось цікава. Можа быць там. Я можа думаю, быць не. што-небудзь. Бо адзіны они не страляюць, іншыя. Тут можа нават да пенальці дайсці ўсё. Ну, вось можа прарваць. Ну, хаця, можа і да пенальці дайсці. Тут, да, вось той выпадак, калі складана прадказаць. Самая гучная шыльда, самыя так роўныя каманды. Як бы і на групавым этапе не паказалі так уже, каб вылучыць кагосьці. Не скажу, што зусім правальныя. Ну, вось такія каманды, якія ёсць. Хаця мы ведаем, гэта гіганты там еўрапейскага футболу. На жаль, праз тэндэнцыю на асцярожнасць, якая назіраецца ў вырашальных гульнях топ-турніраў апошнія гады, я скажу, што тут некалькі адразу прэтэндэнтаў на серыю карных пасля сустрэчы, якая будзе вызначаць пераможцу пары і удзельніка наступнага раунду. Але все-таки, ну і Францыя, Бельгія — это адна з самых яўных такіх сустрэч. Мне здаецца, што сілы амаль што роўныя супернікаў. Все-таки я ставлю на Францыю. Францыя мае больш... Францыя па пенальці. Так. Ну, Францыя мае больш нейкага духу, чым цяперашняя Бельгія. Але гэтая гульня, не думаю, што яна будзе надта відовішчнай, не будзе надта прыцягальнай. Магчыма, і хутчэй за ўсё каманды все-таки пакажуць хаця б палову з дзвюх, хутчэй за ўсё першую, цікавей, чым яны гулялі ў групавым этапе. Але гэтая гульня можа вырашыцца сапраўды па 11-метровых ударах под конец. И ну тут зараз... я не верю, что бельгийцы пройдуць, думаю, что все-таки французы. Зараз вось прыгадалась гульня Францыі і Нідерланда ў групе, таксама з гучнай шыльдай, але там па нулям скаталі. Ну, можа быць штосьці такое, да, і там да серыі пенальці, ці ты там уже да голу так, на апошніх хвілінах, ці ў дадатковы час уже. Ну, адзін мінімальны гол, хутчэй за ўсё, да, такі сцэнар. А далей ідзе Румынія і Нідерлянды. Давайте адзначым, што вось гэтыя 4 пары, гэта левая сетка, яны як бы праходзяць адзін на аднаго ў чвэрцьфінале, а зараз мы пераходзім на правую сетку, дзе вось гэтыя пары будуць да фіналу ісці. Перайшлі так на зходны. Бок, ну, вось эта левая сетка у нас выйшла, што яна такая, там усе лідары: Гішпанія, Германія, Партугалія, Францыя, Бельгія. Ну, просто 5 з 8 каманд топы еўрапейскага футболу. Так, а цяпер пачынаецца другая палова, і пачынаюць яе Румынія і Нідерлянды. І хацелася б сказаць, што Нідерлянды безумоўны фаварыт. Але Аўстрыя паказала, што не, да. Нават не толькі Аўстрыя, яны і супраць Францыі слаба згулялі. Да і з Польшай былі праблемы. І з Польшай яны маглі не перамагчы. Тут там цяжка сказаць, што яны заслугоўвалі. Мы ж уже азначалі, што з самага пачатку Нідерлянды паказалі, што задалёка яны могуць не прайсці. Ну, я думаю, па іх амбіцыях згулялі вось гэтыя траўмы, што яны атрымалі, ну, перад турнірам. Асабліва Дэ Йонг. Кажуць, што калі даведалі, што Дэ Йонг ўсё ж такі не паедзе, Куман
там 2 дні ні з кім не размаўляў. Закрыўся там, можна сказаць, ну, як бы пустэльнікам такім зрабіўся, фрустрацыя была ў чалавека. Ну, то бок, напэўна, ён вельмі разлічваў на яго, можа, гэта быў які-небудзь стылеабразуючы там гулец, а тут усё прам перад самым турнірам зламалася. Таму вось такія, як бы, магло і гэта неяк так паўплываць на гульню Нідерландаў, асабліва ў цэнтры поля. Думаю, што Нідерланды можа быць зараз у найлепшай пазіцыі, чым на шэрагу папярэдніх турніраў, хаця б праз тое, што заўсёды яны не заўсёды, але часта праходзілі групавы этап вельмі ўпэўнена, і все адразу там ледзь не медалі ім надзявалі на шыі, а ў выніку атрымліваўся правал, атрымлівалася параза нейкая і па 11-метровых, і проста неўдалая гульня. Зараз над імі няма такога грузу, бо іх крытыкуюць і проста іх не ўспрымаюць нават такімі яўнымі фаварытамі, а румыны гэта каманда залежная ад старту паядынку. Вось калі ў іх на старце, як з Украінай, все пойдзе, все пакаціць, тады атрымаецца, ці са славакамі, ну, болей-меней, калі каманда не ў правале, калі каманда мае свае сілы, то яна навяжа барацьбу 100% Нідерланды. Але калі будзе такі сцэнарый як з бельгійцамі, калі з самага пачатку не пайшло, калі з самага пачатку аддалі ініцыятыву і не здолелі яе забраць назад, прагулялі цэнтр поля, саступілі суперніку, то калі гэта будзе і з Нідерландамі, гэта скончыцца кепска, і ўсё ж такі тады галянцы пройдуць далей. То думаю, што шансы прыкладна 50/50, але все-таки румыны мацней каманднай гульнёй, але індывідуальнае майстэрства галянцаў нельга адмаўляць. Той же Гакпо праводзіць на фоне сваіх партнераў даволі добры турнір, прынамсі па тых узорчыках майстэрства, якія ён паспявае дэманстраваць. Ну да, я б таксама адзначыў, ну я б даў больш там на Нідерланды ў 60%, што яны пройдуць. І я б яшчэ адзначыў, што паражэнне ад аўстрыйцаў і трэцяе месца ў групе апынулася для Нідерландаў такім добрым лёсаваннем. Румынія не самы такі складаны супернік. Ну, паглядзім, як яно будзе, канешне, але не, тут безумоўна так ім пашанцавала, бо можна было трапіць на нешта горшае. Так, але ведаеце, размовы заўсёды пра эту фазу ўцінання крыху такія адносныя ў тым сэнсе, што гавораць часта, вось каманда там трапіла, напрыклад, там Гішпанія, Італія, ну, два фаварыты, ну, калі-небудзь, так, не ў вымярэнні турніру, а агулам, што вось два фаварыты трапілі ў 1/8. Але паслухайце, калі каманда ідзе да чэмпіёнства, яна павінна на любой стадыі любога суперніка прыбіраць. Безумоўна, там можа не пашчасціць з лёсаваннем, але так ёсць у Кубку Ангельшчыны, напрыклад. Там сустракаюцца ў 1/16 Арсенал, Манчестер Юнайтед, і паралельна гуляюць Кідэрмінстер супраць Крую Александры. На адной і той же стадыі каманды абсалютна розных узроўняў, але калі ты ідзеш па кубак, то ты павінен на любой стадыі, не гледзячы на гэта, выходзіць на гэты паядынак як на фінал. Ну і тым больш вельмі часта атрымліваеш нібы слабога суперніка, а потым аказваецца, што гэты слабенькі супернік так цябе перамагае, што ты нічога нават зрабіць не можаш. Ну да, як на лета. Ведаеце, класічны прыклад для еўра успамінаць тую самую Грэцыю 20-гадовай даўніны, як усе святкавалі, як усе радаваліся, экіп там пісаў, што ой, мы шчаслівыя, Францыя трапіла на Грэцыю, што ўжо слабей суперніка проста не ўявіць сабе на гэтай стадыі, і ў выніку чым ўсё завяршылася. Ну гэта ж выключэнне ўсё ж з правіл. Будзем шчырымі, тут не кажам, што пра правілы. Так, гэта не рэдка. Рэдкасць тое, што Грэцыя дайшла да фінала і перамагла, але перамога над Францыяй гэта не рэдкасць, зусім не рэдкасць. Вельмі часта каманды слабенькія перамагаюць сільнейшыя. Ну, бо гэта проста цяжка. На тым турніры гэта была Данія, напрыклад, да паўфіналу дабралася. Добра, нам трэба ісці далей. Наступны матч гэта Ангельшчына і Славаччына. Турцыя. Прабачце, так, я ўжо ў галаве пра гэта сам з сабой празмаўляў. Аўстрыя і Турэччына, так. І тут я таксама вельмі проста скажу, што 65/35 Аўстрыя проста толькі таму, што гэта больш арганізаваная каманда. Турэччына вельмі дзіўная, нестабільная каманда, которая у момантах, безумоўна, можа там паказаць нейкія 15 хвілінаў, што яны будуць
набагата нашмат лепшая, чым Аўстрыя, але Аўстрыя гэта проста штосьці больш бяспечнае, і у Аўстрыі можна мець упэўненасць. Ну так, цалкам пагажусь у гэтай пары, што аўстрыйцы 65-35 фаварыты ў гэтай групе і на праход. І групавая частка гэта паказала, у туркаў усё было такое прям на тоненькага, а ў аўстрыйцаў досыць упэўненая перамога над тымі ж палякамі, нідэрландцамі. Вельмі добрая гульня, і мы ведалі, як яны і адбор прайшлі добра, таму Вось да, пра Турцыю шкада, што яны вельмі добра паказвалі сябе ў кваліфікацыі, і шчыра кажучы, я лічыў на тое, што яны таксама добра сябе пакажуць у турніры, але вось штосьці змянілася. Я цалкам пагажуся з тым, што аўстрыйцы разглядаюцца тут як фаварыты, павінны браць сваё, калі па-ранейшаму будуць дэманстраваць такую арганізаваную гульню. Мне на гэтым турніры асабліва падабаецца Гріліш, Віммер, Волбер, цэнтральны абаронца, вельмі добры. І калі яны проста вось сваю клетку такую пакажуць для суперніка ў абароне, не беспамылковую, але дзе кожны ведае свае функцыі, тады туркам будзе цяжка. Туркі будуць проста разлічваць на, я думаю, удары здалёк, кшталту там майстэрства Чалханоглу і іншых гульцоў, стрэліць там метраў з 30, можа быць, толькі на гэта будзе разлік, бо у сваёй карнай, напрыклад, зоне аўстрыйцы наўрад ці дапусцяць вольнасці вялікія для туркаў, а самі павінны аўстрыйцы вызначацца, актывізавацца ў атацы, калі гэта трэба. Той же самы Арнаутавіч, Забіцер і складаюць добрую атаку, яны маюць все шансы на праход. Я думаю, што Аўстрыя давно не мела такой цікавай арганізаванай каманды, якая, можа быць, не мае такіх яскравых звыш зорак, але мае на кожнай пазіцыі добрага гульца, які Вось гэта менавіта каманда. Это менавіта каманда. Вось такую каманду, гаворачы пра камандны від спорту, хочацца вылучаць, хочацца адзначаць. Яна не без слабых месцаў, яна не беспамылковая, нейкая, не ідэальная, не святая, але яна гуляе сама у ножны шпурляк, яна дазваляе гуляць суперніку. У яго гэта прыгожа глядзіцца, прыгожа выглядае збоку, чыста вонкава. І гэта прыносіць вынік, што самае важнае. Гэта не проста нейкі там вонкавы такі, нейкія шпалеры такія на сцяне. Гэта гульня, гэта непасрэдна галы, гэта непасрэдна цікавыя перадачы, камбінацыі. Аўстрыйцы радуюць. Аўстрыйцы гэта адкрыццё гэтага турніру. Тое, пра што можна было асцярожна гаварыць перад еўра, цяпер можна казаць дакладна, у незалежнасці ад таго, як аўстрыйцы фінішуюць на гэтым турніры, на якой стадыі яны скончаць выступленне, але эта каманда падабаецца. Тут ужо проста шансы ў іх ёсць. Так, тут ужо проста будзем глядзець па матчах. Тут, дарэчы, чвэрцьфінал можа быць Аўстрыя, Нідерланды. Вось гэта таксама цікава, што нават трошкі так дзіўна, я бы сказаў, што каманды вось гулялі проста праз матч за трэцяга месца. Вось гэта так, праз гэтае трэцяе месца вось так здарылася, бо вядома, мне яшчэ цікава дадаць з аўстрыйцамі тое, што гэта каманда, якую не параўнаць з Вундертім, якая калісьці выступала давно у 30-е гады і там всіх змятала са сваёй дарогі, але ў выніку так і нічога не заваявала. Тая вялікая Аўстрыя, якая была да Другой сусветнай вайны, але гэтая зборная ўжо такой не стане, бо там ёсць гульцы болей-меней вялікага ўзросту, не такія маладыя. Те ж самыя Забіцер, Арнаутавіч, калі ўзяць атаку. Яны не з'яўляюцца маладзёнамі, якія там у якіх вся кар'ера наперадзе. Так, это больш, Забіцер яшчэ не зусім ветэран, але у яго ўжо, можа быць, не так шмат гадоў наперадзе кар'еры. Арнаутавіч, можа быць, нават праводзіць заключны свой топ-турнір. І гэта якраз іх момант паказаць свой максімум. Яны, зрэшты, паказваюць свой максімум. Гэта зборная, якая проста уваходзіць, я думаю, што ў гісторыю аўстрыйскага спорту і пастараецца ўвайсці як мага больш залатымі літарамі. І у нас засталіся яшчэ 2 матчы, і так, думаю, хуценька пра іх. Гэта Ангельшчына, Славаччына, вось нарэшце.
Ну, Тут колькі адсоткаў на праход Англіі? Тут просто я вось упэўнены так, што гэта будзе сумны матч. Я думаю, што 1-0 Англія, да? так. Я думаю, што каб у Англіі быў матч цікавы, ім трэба гуляць супраць добрай каманды. Вось калі там будзе хаця Італія ў іх ці сетцы, Швейцарія? нават не ў іх сетцы. Я думаю, што ім вось гледзячы на іх сетку, ім трэба дайсці да фіналу. Ну добра, з Аўстрыяй яшчэ можна. Я думаю, што Аўстрыя можа іх змусіць да чагосьці цікавага. Я думаю так, тут просто 1-0 супраць Славаччыны. Можа нават па пенальці, шчыра кажучы. Ну да, Я ўпэўнены, цяжка. што гэта перамога Англіі, але я думаю, што гэта просто трэба прыняць і не глядзець нават гэта. Ну, лёсаванне, Я- да, такое. Я згодны, што ангельшчына тут пройдзе далей. Я думаю, што гульня будзе досыць сумнай. Я ўжо нават радуюся, што я не буду на стадыёне на гэтым паядынку. Я падбіраю нейкую кніжачку, якую бы пачытаць падчас гэтай гульні перад экранам, бо наўрад ці там будзе на што надта ўжо так глядзець. Ну, але пабачым, што прыдумаюць. Можа быць, сцэнар з самага пачатку будзе зламаны ў абедзвюх камандаў з нейкім там выпадковым голам, аўтаголам, чаго шмат на гэтым турніры. Ну, ці выдаленнем, ці нейкім канфліктам. Можа быць толькі такое, нешта зможа ўнесці карэктывы. У астатнім, можа быць, гэта будзе цалкам нулявая гульня, у сэнсе нулявой нічыяй. Я прапаную падсумаваць, які матч будзе больш сумны. Францыя, Бельгія ці Англія, Славенія? Думаю, што ангельшчына Славаччына. Я думаю, што Францыя, Бельгія вось у пэўным сэнсе нават цікава, хто будзе горшым. А Англія, Славаччына не. Тут просто нічога не адбудзецца. Я просто думаю так, што у пары Францыя-Бельгія все-таки абодва супернікі могуць раскрыцца цягам паядынку. А ангельшчына-Славаччына наўрад ці. Но толькі калі все пачне валіцца з ног з самага пачатку, некае будзе выдаленне, трэба будзе тактычна перабудавацца цалкам. Ну, Палмер, хітрык. Можа, Палмер пачне. Ну так. Ну, штосьці такое вось нестандартнае, тое, чаго мы не бачылі на групавым этапе ні ад адных, ні ад другіх, тады можа быць сапраўды нешта рэзка зменіцца. У астатнім, калі все пойдзе паводле таго пляну, якім звычайна гуляюць Славакі, звычайна асабліва гуляе каманда Саутгейта, гэта будзе гульня на 0-0 і просто з пошукам свайго моманту, свайго эпізоду, калі можна просто працяць суперніка нейкім стрэлам, выйсці наперад і утрымаць, засушыць. Тут я згодны. Я думаю, што матч Швайцарыя і Італія будзе нашмат больш цікавым. І, шчыра кажучы, вось так, калі глядзець на ўзровень камандаў, магчыма, гэта найбольш цікавы матч будзе, бо тут мы не параўноўваем, што не хочацца сказаць, што хтосьці там вельмі дрэнны, тут больш гэта, мне падаецца, сярэднія каманды, і кожная можа штосьці паказаць. Хаця я аддам перавагу Швайцарыі. Мне здаецца, што Італія... Яны могуць, безумоўна, стварыць нейкія свае моманты і скарыстацца, і калі яны перамогуць, я не буду здзіўлены, але мне здаецца, што яны занадта рэдка ствараюць моманты. Ну, тут, я думаю, 50 на 50, як бы, да, Швейцарія показала, што яны могуць добра гуляць, і асабліва ў апошнім туры. Італія за кошт свайго вось гэтага некага ДНК, што яны заўжды там заб'юць на апошніх хвілінах, там дацягнуць, вытрываюць, могуць прайсці. Таму, ну, цяжка прадказаць, але вось праход Швейцарыі я б не назваў сенсацыяй. Але з іншага боку цікава было б, калі б Італія і Англія прайшла, фіналісты апошняга еўра маглі б сустрэцца ў чвэрцьфінале гэтага ўжо. Ну, тут розныя варыянты цікавыя. Ну, я думаю, для відовішчнасці турніра трэба, каб Італія прайшла і Англія. Ну, такі чвэрцьфінал гучыць, ну, салідна. А Швейцарія гэта ўжо больш такое, як бы, ну, як некая сенсацыя папахівае, хаця, ну, не на гэтым турніры, безумоўна. Надзвычай цікавая пара. Я думаю, што так яна роўная, цалкам згодны з вамі. Все-таки я ставлю на Італію. Італія праб'ецца, Італія знойдзе свой момант. Гэта каманда Спалетці, якая шмат падобная да Ліппі. І яны проста будуць
гуляць нават не заўсёды ў сваю гульню, часта ад гульні суперніка это будзе залежаць, але яны будуць гнуць сваю лінію, і швейцарцам будзе складана, але Швейцарія зборная, якая мае таксама уменне гэтае перабудавацца тактычна цягам гульні. Гэта не нейкая там закасцянелая ў адной тактычнай схеме каманда, не абмежаваная, ёсць індывідуальна моцныя гульцы, і таму напэўна і цікава, што 1/8 гэта будзе можа быць зададзены добры рытм гэтай 1/8 фіналу, паколькі з гэтай гульні ўсё пачынаецца чыста Так, каляндарна, уже ў і суботу. так, і таму за гэтай гульнёй будзе надзвычай цікава глядзець. Тут дакладна ніякіх кніг падчас гэтай гульні чытаць нельга, бо я думаю, шмат чаго цікавага будзе адбывацца на полі. Не думаю, што, канешне, яны будуць там все ісці рызыкаваць, будзе там моцна атакавальная гульня, не, але будуць моманты стварацца, і будуць і ў першай, і ў другой палове. Наўрад ці гэта будзе цягамоціна. Хутчэй за ўсё гэта будзе адна з найцікавейшых гульняў 1/8, так мне бачыць. Так, я таксама тое, што і казаў. Мне здаецца, што Швейцарыя, Італія і, магчыма, вось яшчэ Аўстрыя, Турэччына — гэта два найцікавейшыя матчы ў 1/8, бо усе іншыя гэта або каманды не вельмі добра гуляюць, калі гэта Францыя, Бельгія, або проста трошкі розныя ўзроўні, і калі слабейшая каманда чагосьці вельмі дзіўнага не пакажа, мне здаецца, што іншыя матчы будуць менш цікавыя. Трохі дзіўна, што вось эта левая сетка, дзе больш топаў сабралась. Мы прадказваем, што будзе ўсё сумна, там у адну калітку, як так кажуць, а вось у этой правай сетцы, дзе ўсе кажуць, от там ангельцам дасталась такая там сетка прахадная, мы кажам, што будуць такія цікавыя гульні, там і Румынія, Нідерланды таксама. Мне здаецца, што гэта не дзіўна, бо тут я каманда ж пра гэта і проста кажу, свайго да. ўзроўня, а там проста вось менавіта топы гуляюць з кімсьці, хто проста прайшоў плэй-офф. Затое там чвэрцьфіналы ўжо будуць ого-го гучныя. Гэта таксама так, тут тут заўсёды вось ёсць плюсы і мінусы, там ужо чвэрцьфіналы будуць цікавыя, а ў другой палове па-рознаму, бо там матчы, калі ангельшчына будзе праходзіць далей, то гэта заўсёды будзе не вельмі цікава, можа проста імёны, хаця Нідерланды, Аўстрыя, калі яны будуць гуляць далей, гэта будзе безумоўна таксама вельмі цікавы матч. Ну што, можа пасля групаў, ці вам хочацца, можа у вас ёсць каманда адна нейкая, которую вы хочаце назваць, вам здаецца, што яна адрозніваецца ад іншых і з'яўляецца фаварытам, можа, пасля групаў у турніры? Я вось уже казаў, што Гішпанія, на маю думку, то бок яны падняліся вось у катыроўках, што яны як бы і былі, ніхто не казаў, што яны там зусім не, але іх так не разглядалі. Больш там пра Францыю казалі, пра Англію, безумоўна, вось трошкі там пра Партугалію, Нямецчына разглядалась як гаспадар ўсё ж такі, а вось уже дзесьці там Гішпанія на ўзроўні з Нямецчынай там. Все ж таки я лічу, што Гішпанія вельмі паказала такі якасны футбол, і я вось уже другі падкаст іх хвалю. Я думаю, што яны адныя з фаварытаў турніра, і там у іх чвэрцьфінал намалёўваецца з немцамі, як бы і сетка ў іх складаная, але яны цалкам могуць прайсці яе і дабрацца да фіналу. Я скажу, што немцы і гішпанцы чыста па гульні, але ніякіх высноваў я такіх з гэтага не раблю, паколькі у 1/8 ўжо і далей у наступных стадыях не будзе сазвону з суседнім стадыёнам, як там праходзіць паядынак, бо тут ужо няма сэнсу, тут ужо вы непасрэдна гуляеце на вылет. Гішпанцы гэта і не рабілі. Так, гішпанцы гэтага не рабілі, так, але агулам многія каманды 9 пунктаў набралі, ўсё. Яны так многія дзейнічалі так на групавым этапе, ведаючы, што паралельная гульня іх цалкам задавальняе вынік, і яны праходзяць самі. Тут зараз такога не будзе. У плэй-офф все-таки, калі каманды ўжо у вырашальнай стадыі, яны заўсёды з аднаго боку больш адкрытыя, з іншага боку больш абачлівыя, асцярожныя,
Таму я ставіць на перамогу, я застануся пры сваім меркаванні, што пераможа Ангельшчына, я не буду змяняць свайго погляду. Я бачу, што яны проста набіраюць, яны паказваюць, можа быць, самую нудную гульню на гэтым турніры, але яны робяць сваё, яны набіраюць, Саутгейт набірае. Я хацеў, можа быць, каротка сказаць пра Сербію, тое, што гэта было ў маіх прадказаннях асабіста перад турнірам найвялікшай памылкай. То, што я памыліўся, тое, што я прадказваў сербам выхад з групы і вельмі ўпэўненую гульню. Аказалася, што іх зоркі не прадэманстравалі той гульні, якую збіраліся паказаць, і харватаў варта якраз вынесці за межы галоўнага расчаравання турніру, бо все-таки харваты на тле сваёй незайздроснай фізічнай формы паказвалі, што маглі. Яны хаця б штосьці паказалі, так, а сербы... Так. Сербы паказалі сваю бязвольнасць, паказалі некую такую, нібыта яны з выракам, што яны ўжо не выйдуць з групы, яны выходзілі на поле шторазу, і на самім траўніку іх таксама не надта атрымалася што паказаць. Можа быць, толькі другая палова сустрэчы, прагулянай, дарэчы, з ангельцамі, была якраз у актыве сербаў. Все астатняе нельга адзначыць, і бесслаўная адпраўка да хаты. Перад плэй-оф цікава, што ў 1/8 увогуле шмат такіх цікавых супернікаў, і ў гэтых двубоях не заўсёды вызначаецца, не заўсёды праглядаецца фаварыт, не заўсёды ясна. Часта можна сапраўды, вось як мы казалі, 60/40, 50/50 у такіх прыкладна адсотках вызначаць фаварыта паядынку ці яго адсутнасць. Это надзвычай цікава. Не думаю, што нас можа быць цікавіць там яскравыя камбінацыі ў кожным матчы, хутчэй за ўсё не. Хутчэй за ўсё частка гульняў будзе нуднымі, як часта гэта здараецца. Так, тут было пытанне, канешне, пакуль што проста пра каманду, которая вылучаецца. Тут вядома, што матчаў шмат. Безумоўна, сваёй гульнёй яскравасцю, жаданнем і агнём у вачах вылучаецца Аўстрыя. То, што гэта каманда, проста ад гішпанцаў мы гэтага чакалі, і ад немцаў мы чакалі магутнасці, дэманстрацыі такой сваёй сілы. Ад аўстрыйцаў мы так яшчэ даволі нясмела казалі. А аўстрыйцы гэта паказваюць. З аўстрыйцамі прыемна назіраць, і я за гульнёй з Нідерландамі, і не толькі, але у прыватнасці з гульнёй з Нідерландамі ад першай да апошняй хвіліны ніводнага разу, напэўна, не адвёў вачэй ад экрану, глядзеў усё, бо гэта падабаецца, гэта хочацца глядзець, нейтральнаму заўзятару хочацца глядзець, і калі ёсць сімпатыі да нейкай каманды, хочацца глядзець, нават калі заўзееш не за Аўстрыю, то все адно гэта падабаецца. Мы яшчэ паспеем так паразмаўляць пра ўсе гэтыя каманды пасля 1/16, ой, 1/8, так, 1/8, бо 16 камандаў засталося, так, бо, ну, мы, як заўсёды, калі скончыцца вось гэтая 1/8, мы пачнем размаўляць пра чвэрцьфіналы, таму мы, як заўсёды, павернемся і яшчэ паспеем паразмаўляць пра кожныя з гэтых камандаў, бо пра іх размаўляць, напэўна, хочацца. Я толькі ад сябе таксама дадам, што я ўсё ж такі веру ў Англію, і што яны як мінімум дойдуць да фінала, а калі мы кажам пра тое, хто вылучыўся, я таксама хачу сказаць пра Аўстрыю, бо, ну, нібы я безумоўна чакаў ад іх добрай гульні, але вельмі часта такія каманды, яны прыходзяць з добрай гульнёй, але не заўсёды ёсць вынік, і вельмі прыемна, што ў гэтай сітуацыі вынік у іх таксама атрымаўся. Вось, ну, я думаю, што на гэтым ужо можна заканчваць, бо ўжо час. Мы павернемся, як заўсёды, пасля гэтага этапу будзем размаўляць пра вынікі і пра чвэрцьфіналы. А вам усім дзякуй за ўвагу, пішыце, пытайцеся, мы будзем працягваць глядзець і размаўляць пра футбол. Таму дзякуй за ўвагу і ўсім пакуль. Пакуль, сябры. Дзякуй, пакуль.